Коли ми розказуємо пункти, слова, звання, чорні станки. Милосердность Его с поколения в поколение, над теми, кто Его боится. То, яки словом ставил небесы, и от Своего Сына нам дает. То, яки словом ставил небесы, и от Своего Сына нам дает. Своей правицы рассеял ты, кто пытливый сердцем, скинул могутных строну и узвысил покорных. То, яки словом сбавил небесы, и Он Своего Сына Нам дает, то, яки словом Сына нам дает, то, яки словом створил небесы, и от Своего Сына нам дает. являться лайцам нашим, Аврааму и его потомству навеки. Хвала Отцу и Сыну и Духу Святому, як ласка веку запели завсёды, и на веки вечные. Амен. То, яки словом створил небесы, и от Своего Сына нам дает. То, яки словом створил небесы, и от Своего Сына нам дает. У ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амен. Пан з вами. И с Духом Твоим. Умилованные у Христе, братья и сестры, с великой радостью мы собираемся на Святую Евхаристию у третью неделю Адвенту. Радуйся, земля, заўсёды радуйцеся ў Пану. Яшчэ раз скажу, радуйцеся, Пан блізка. Гэтыя словы мы сёння чуем ва ўсім касцёле і хочам адчуць радасць з таго, што набліжаецца свята нашага збаўлення. Гэтую радасць у асаблівы спосаб хочам перажыць, слухаючы Божае Слова, апошні дзень нашых рэкалекцый. Але таксама радасць у нашай супольнасці таму, што чарговыя кандыдаты да службы літургічнай пераходзяць на чарговую паступку, на чарговы этап, становяцца міністрантамі. За іх будзем маліцца і прасіць добрага Бога, каб гэты выбар, гэтае пакліканне, гэтае служэнне
заўсёды вяло іх бліжэй да Пана Бога. Каб вы былі добрымі сябрамі Езуса Хрыста, каб узрасталі ў Божай ласцы, а сапраўды для іншых былі прыкладам веры і вернасці ў Божым служэнні. У гэтай Еўхарыстыі молімся ў наступных інтэнцыях. Ксёндз Уладзімір моліцца о Божым благаслаўленні для Зеленко Анатолія з нагоды дня нараджэння, дзякуючы за дар жыцця і просячы аб усіх патрэбных ласках і Божым благаслаўленні, я малюся за ўсю нашую парафію. На пачатку Еўхарыстыі шчыра Бога перапросім за грахі нашыя, каб мы маглі чыстымі сэрцамі прыняць удзел у гэтым святым спатканні. Спавядаюся Богу Всемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі, думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Моя вина, моя вельми вялікая вина. Таму прашу найсвяцейшую заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Амин. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Молімся. Божа, Ти бачиш, з якою вірай народ Твой чакає свята нарадження Пана. Памажы нам падрыхтаваць нашыя сэрцы, каб мы з радасцю і схваляваннем святкавалі таямніцу нашага збаўлення. Праз Пана нашага Езуса Хрыста, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Читание книги пророка Сафонии. Радуйся, дочка Сиона, триумфуй, Израиль. Веселися и радуйся от усяго сердца, дочка Иерусалима. Адмяніў Пан прысуд над тобою, прогнав ворога твоего. Пан, король Израиля, посярод тебе, ужо больш не убачыш зла. У той день скажут Иерусалиму: не бойся, и Сиону: няхай же не слабнуть руки твои. Пан Бог твой сярод цябе, магутны, Ён збавіць, будзе вельмі радавацца табе, узрушаны у любові сваёй. Будзе цешыцца табою у весялосці, як у святочны дзень. Гэта Слово Божие. Дзякуем Пану Богу. Великий сярод Цябе, святый Израиля. Великий сярод Цябе, святый Израиля. Вось Бог мое збавление, на Яго спадзяюся и бояться не буду. Бо Пан моя моц и моя песня, и Он стал моим збавленнем.
Вы с радостью будете черпать воду, скрыница избавления. Великий сярод Тебе, святый Израиля. Прославляйте Пана, закликайте имя Ягоное и обвещайте сирот народов справы Ягоные. Нагадывайте, что взнеслое имя Ягоное. Великий сярод Тебе, святый Израиля. Спявайте Пану, бо Он учини великие речи. Обвестите это по всей земли. Веселися и радуйся, жихарка Сиона. Великий сярод Тебе, святый Израиля. Читання послання святого апостола Павла до Філіп'янов. Брати, радуйтеся завсёды у Пану. Я ще раз кажу, радуйтеся. Лагодність ваша нехай буде відомая усім людям. Пан близько. Ні про що не турбуйтеся, але у кожній молитві і мольбі з удячністю відкривайте ваші просьби Богу. І спокій Божий, який перевзыходить усялякий розум, буде оберігати серце ваше і думки ваші у Христі Єзусе. Гэта Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Дух Пана Бога на небо Пана мастил мяне, обвяша добрую новину о Боге. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. І з духом Твоїм. Читання Святого Євангелія поводле Луки. У той час, калі я навучаў над Ярданам, пыталіся ў яго людзі, што мы павінны рабіць. Ён сказаў ім адказ: хто мае 2 вопраткі, няхай дасць таму, хто не мае, хто мае ежу, няхай зробіць тое самае. Прыйшлі мытнікі хрысціцы, сказалі яму: настаўнік, што мы павінны рабіць? Ён адказаў ім: нікога не крыўдзіце, не патрабуйце нічога, што больш дазволена вам. Пыталіся яго таксама і жаўнеры, кажучы: а мы што павінны рабіць? Ён адказаў ім: нікога не крыўдзіце, не абвінавачвайце несправядліва і задавольвайцеся сваёю платаю. Калі ж народ чакаў, калі ўсе разважалі ў сэрцах сваіх параяна, ці не Хрыстус ён, Ян адказаў усім: я хрышчу вас вадою, але ідзе мацнейшы за мяне, якому я не варта развязаць раменьчык на сандалях яго. Ён будзе хрысціць вас Духам Святым і агнём. Лапата ягоной у руцэ ягонай,
ён ачысціць гумно сваё і збярэш пшаніцу ў свіран свой, а мякіну спаліць агнём непагасным. Шмат чаго іншага прапаведваў ён, абвяшчаючы добрую навіну народу. Гэта слова Пана. У сёлетніх адвентавых рэкалекцыях нам спадарожнічае асоба прарока Іллі, таго, хто прагнуў вярнуць народ ізраільскі да веры ў жывога Бога. І так як мы разам спявалі гэты рэфрэн «Вялікі сярод цябе святы Ізраіля», прарок Ілля хацеў усім сваім жыццём звярнуць менавіта на гэтую справу, каб паказаць народу, што сярод цябе ёсць святы Бог, той, якога ты пакінуў, той, пра каго ты забыўся, у якога ты перастаў верыць. І калі менавіта людзі пачалі пакланяцца розным ідалам, яны зрабілі іх дзеля свайго задавольвання, сваімі рукамі, і ўводзілі ў зман і саміх сябе, тых, хто побач з сабой, бо хацелі накланіць гэтых ідалаў дзеля таго, каб яны спаўнялі іх волю. І прарок Ілля, які дзейнічаў, жыў у няпростым часе, імкнуўся да таго, каб аднавіць рэлігійнае жыццё сярод народу. Ён сам, як мы учора пачулі, быў агнём, які хацеў ад свайго агню запаліць сэрцы тых, полымя веры, у якіх яно пагасла, па прычыне сваіх дрэнных выбараў. І таму прарок Ілля, ён дзейнічае ў моцы Духа Святога, ён абвяшчае, ён прапаведуе, ён прагне, каб народ яго пачуў. І былі тыя, хто слухалі яго з задавальненнем, але былі і тыя, хто пагарджалі і не хацелі прымаць тое, што казаў ім прарок. І гэтае няслуханне, гэтае зацвярдзелае сэрца, яна можа праяўляцца таксама і ў нашым асабістым жыцці. Прарок, ён заклікаў канкрэтнага чалавека, напрыклад, караля Ахаба, заклікаў людзей, з якімі ён сустракаўся, прамаўляў: змяніце сваё жыццё, перастаньце чыніць зло, а пачніце рабіць дабро. Паглядзіце, вось той, што няма дажджу, то, што засуха, тое, што пачаліся нейкія пэўныя клопаты, праблемы, гэта, між іншым, наступствы вашых дрэнных выбараў. Наступствы таго, чым вы жывеце. І гэтыя словы прарока Іллі, яны сустракаліся і з момантам, калі людзі чулі і калі не слухалі. І таму, калі, напрыклад, калі гэты момант слухання, но я хачу быць пачутым, я хачу, калі звяртаюся, каб мяне выслухалі. І што тады нараджаецца ў маім сэрцы? Што тады я думаю, калі не чуе мяне, мой муж, моя жонка, мае дзеці? Што тады ўнутры ў мяне нараджаецца? Калі вось я кажу, а яны не хочуць мяне слухаць, я ім звяртаю ўвагу, а яны не змяняюцца. І калі пробач, вашы святары, напрыклад, запрашалі: вось будуць рэкалекцыі, гэта будзе час благаслаўлёны, калі вы зможаце паслухаць тое, што захоча вам сказаць пан Бог. Як я скарыстаўся гэтай магчымасцю? Канечне, калі пэўныя прычыны па здароўі, ці калі прыхварэлі дзеці, ці можа нейкія іншыя аб'ектыўныя прычыны, якія сапраўды фізічна не дазволілі паўдзельнічаць у гэтым благаслаўленым часе. А можа, мне проста не хацелася, ці быў заняты іншымі справамі. Можа, гэты час у мяне забралі мае ідалы, адводзячы мяне ад веры ў жывога Бога. Я не прыходзіў у святыню, не ўдзельнічаў онлайн у трансляцыі, знаходзячы розныя апраўданні дзеля таго, каб не пачуць тое, што хоча мне сказаць Бог. Бо калі Божае Слова, калі той, хто побач чалавек, калі ён звяртаецца да мяне, ён прагне звярнуць мне ўвагу: вось тут змяніся, ад гэтага, калі ласка, адмоўся. Што зрабіць з чалавекам, які робіць мне заўвагі, які заахвочвае да таго, каб я крышачку змяніўся? Што хацела зрабіць Ізабель, жонка караля Ахаба, з прарокам Іллёй, які перашкаджаў ёй у жыцці?
Яна хацела яго прыбраць, яна хацела яго забіць. Ці лёгка прымаць прарока, ці лёгка прымаць таго, хто робіць мне заўвагі, які запрашае мяне да таго, каб я змяніўся. Ці лёгка гэта чуць дзецям, якія ад бацькоў вось там вучыся, зрабі тое, вось чаму ты не прабраў свой пакой, ці калі ў дарослых у працы да чагосьці заклікаюць, ці муж, ці жонка просяць адзін аднаго, аб дапамозе, ці каб муж, ці жонка адмовіліся ад некай, пачалі працу, каб над пэўнай некай дрэннай звычкай. Ну не проста пачуць і пачаць штосьці змяняць. Мы прызвычаены жыць у камфорце, да канфармізму. Нам утульна добра выходзіць свайго цёплага гнёздачка, ну, гэта патрабуе высілку, намаганні, намыслу. Гэта патрабуе таго, што я пачну штосьці змяняць. І Бог, ён запрашаў праз прарока Ілю, каб ён з адвагаю, з моцаю заклікаў людзей. Пакайцеся, прыпомніце, што сярод вас знаходзіцца сярод цябе святы Ізраіль, якога ты пакінуў. І гэты момант навяртання, да якога заклікаў прарок Ілля, мы сёння вельмі адметна чуем у тэкстах святога Евангелія. Калі менавіта да Яна, які згодна з перакананнем і людзей, і Хрыста перадусім казаў, што вось ён падобны да прарока Іллі, людзі, мы чуем 3 разы тое самае пытанне, што мы павінны рабіць, каб крыху змяніцца. І тады Ян, гледзячы збоку, назіраючы да натоўпу, ён кажуць, што вось, дзеліся тым, што ты маеш. Сваю вопратку, сваю ежу. Прыходзяць мытнікі. Што нам рабіць? Не падманвайце. Што вам, колькі трэба ўзяць грошаў, столькі бярыце. Не бярыце больш дазволенага. Пытаюцца жаўнеры, а што мы павінны рабіць? Нікога не крыўдзіць, не абвінавачваць несправядліва. Колькі вам заплацілі, столькі атрымлівайце. Гэта казаў чалавек, які бачыў збоку тыя дрэнныя паводзіны, тое, што парушалі людзі, між іншым, жаўнеры, мытнікі, ці проста падышлі людзі, каб запытацца, ці я гатовы так у Бога на сваёй асабістай малітве задаць пытанне: Божа, што мне зрабіць, каб крыху змяніцца? Ад чаго мне трэба адмовіцца? Якое дабро мне трэба развіваць? Якую кампанію мне трэба маіх адносінаў пакінуць? Дзе мне трэба, наадварот, зрабіць канкрэтны высілак і перамагчы сваю ляноту, каб папрацаваць над сабою, каб узяцца нарэшце за сябе і штосьці змяніць у сваім жыцці, дзеля чаго, каб, змяняючы ў сваім жыцці штосьці, я мог паўплываць на тых, хто побач са мною. Мы хочам змяняць другіх, а распашаць ад сябе, но не заўсёды спяшымся. Крыху шукаем апраўданні, можа заўтра, можа пазней. Прарок Ілля, ён заклікае нас, і сёння мы чуем з вуснаў Яна Хрысціцеля, ён дае канкрэтны адказ. Людзі прыйшлі да яго з канкрэтным пытаннем і чуюць канкрэтны адказ. Зусім недавно, некалькі тыдняў назад, размаўляў са сваёй зямлячкай там у пэўных справах, у пэўных пытаннях, звязаных са сваім жыццём. І калі ось было такіх некалькі сустрэч, і калі задаваў я пытанне, яна мне, я пачуў ад яе праўду. Ну, гэта праўда не была мне прыемнай, на крыху мне балела, ну, бо яна трапіла ў дзесятку тое, да чаго я баяўся сам прызнацца перад самім сабою. Чалавек, які паглядзеў крыху на мае паводзіны збоку, які з размоваў, я ёй задаў: так а што мне трэба рабіць? Яна кажа: айцец Павел, а вось табе трэба то, то і то. Ну, я думаю, ну, можа, і сапраўды гэты чалавек позіркам збоку, яна запрасіла, гэта мая знаёмая, да таго, што мне трэба змяняць. І разлажыць працу, падумаць, якія крокі зрабіць. Ну, гэта мне не проста даецца, але паступова. Я стараюся, намагаюся, чуючы яе словы, чуючы яе словы, яе заўвагі, ну, каб дастасавацца да таго, што сапраўды яна сказала мне, кіруючыся дабром і любоўю да мяне. Я задаў ёй пытанне і пачуў канкрэтны адказ. І ці гэтыя змены адбудуцца ў маім жыцці, гэта залежыць толькі ад мяне. Яна можа мне казаць 5-ы, 10-ы раз,
нейкія іншыя рычагі ўжываць адносна мяне, але канкрэтныя крокі прадпрымаю я сам. Крокі, якія будуць весці мяне да навяртання, да таго, што я буду адварочвацца ад зла, ад ідалаў і вяртацца да святога Ізраіля. Пророк Ілля, чарговы крок у ягоным жыцці, ён разумее, што ён хутка адыдзе, што не будзе жыць доўга на гэтай зямлі. І таму яму патрэбны вучань, патрэбны той, хто будзе працягваць ягоную місію. Хто пасля яго смерці, пасля яго доходу будзе далей абвяшчаць народу ізраільскаму праўду, казаць праўду ў вочы. І таму Ілля, ён выбірае за натхненне Божым, выбірае сабе вучня. Ім становіцца Елісей, якога Ілля адшукаў, калі Елісей араў зямлю 12 парамі валоў, і потым тады накідвае яму плашч, гэта знешні знак таго, што вось, я выбіраю сябе на вучня. І потым Елісей, ён ужо не адыходзіў ад свайго настаўніка ад Іллі і прыглядаўся, жыў, праводзіў гэты час, каб напітацца словамі, прысутнасцю, мог задаць пытанні свайму настаўніку Іллі. Гэты момант выбара вучняў, выбара таго, хто будзе працягваць нашу місію тут на зямлі. Канешне, гэтым такім важным праяўленнем з'яўляецца тое, што ў нашых сем'ях нараджаюцца дзеці, што ёсць тых, хто будуць працягваць наше прозвішча, наш род. І два моманты, які хацеў бы звязаць менавіта з гэтым выбарам вучняў. Першы момант – гэта святарскія і манаскія пакліканні. Дзякаваць Богу, у вашай парафіі ёсць 3 святары, 2 сястры, якія працуюць, служаць дзеля Божай хвалы і дзеля вашай карысці. Пытанні перспектывы 20-40 гадоў. Будуць святары ў нашых парафіях? Ці будуць тыя, каго мы сваім прыкладам асабістага жыцця, сваёй малітвай будуць таксама весці да Бога вашых унукаў, праўнукаў? Ці сапраўды мы прыкладаем намаганні, мы як святары, як законнікі, дзеля таго, каб асабістым сведчаннем жыцця даваць і захочваць іншых, каб яны пайшлі услед за настаўнікам, так як мы калісьці адказалі так Богу і ідучы і выбіраючы ягоныя пакліканні, стаўшыся святарамі ці сёстрамі законнымі. Гэты момант таго пытання, якое сам сабе асабіста задаю. Якая перспектыва, што ў нас чакае? Чаму крыху нема гэтага працягу, ёсць пэўна бачны гэтыя прабелы, гэтых вучні, якія будуць далей ісці і працягваць гэтую місію, вялікую місію Хрыста, у якой мы удзельнічаем цяпер з вашымі святарамі і таксама у якой будуць удзельнічаць тых, хто прыйдзе пасля нас. Выбар тых паслядоўнікаў, якія займуць нашае месца. І другі момант – гэта выбар вучняў, калі Христос на заканчэнні святога Евангелія паводле Мацвея кажа: «Ідзіце, абвяшчайце Евангелие». Літаральна у грэцкай мове там написано: «Ідзіце і чыніце, клічце да жыцця новых вучняў, удзяляючы ім хрост і абвяшчаючы ім добрую навіну». Гэты момант, як перадаваць веру, як будзе у нашых сем'ях, у нашай парафіі перспектыва 50 гадоў, будзе таксама капліца ваша напоўнена новымі вернікамі, ці будзе паступова старэць і прыплыву новай крыві, новых вучняў Хрыста, ён будзе вельмі мінімальны, альбо ўвогуле яго не будзе. Ці мы прыкладам свайго жыцця як веруючыя людзі спрыяем таму, што ваша парафія, яна развіваецца? Ці вось гледзячы у аднакласнікі, калі звяртаешся да дзяцей, да моладзі, калі месца вашай навукі, ці тут працуючая моладзь, людзі дарослыя, гледзячы на нас, святароў, людзі хочуць быць веруючымі людзьмі? Гледзячы на то, як мы размаўляем, як мы вядзем сябе, ці тое, што вось тут кажацца ў Божым слове, калі святары вашы навучаюць, ці дзеці, калі ходзяць на катэхезе, яны бачаць дзеці прыклад бацькоў, ці ёсць крыху гэтая канфрантацыя і нязгоднасць. І можа часам сапраўды тыя людзі з нашага асяроддзя, якія глядзяць на нас, можа не заўсёды хочуць стаць каталікамі,
Ну бо можа часам мы даем гэты дрэнны прыклад і не заахвочваем тых, хто побач з намі жыве, вучыцца, працуе, з кім мы сустракаемся, можа, нагледзячы на нас, не хочуць быць у блізкіх адносінах з Богам, ну бо бачыць гэтую разбежку паміж тым, што я кажу і як я жыву. Гэты выбар вучня, ён далей працягваецца праз нашае асабістае сведчанне, праз тое, як я жыву на кожны дзень свайго жыцця у гэтым сваім малым асяроддзі, сям'і, працы, школе, універсітэце, у адносінах, у якіх я прабываю па-за сваёй сям'ёй. І апошняя справа звязаная з прарокам Ілёю. І Ілля ён атрымаў вельмі вялікі прывілей, менавіта якога характару, якога плану. Ён быў целам і душою узяты ў неба. Гэтага прывілею дасягнулі літаральна некалькі людзей. Гэта быў Энох у старым запаведзе ў кнізе быцця, потым таксама дасягнула гэтага Марыя. Мы ж святкуем гэту ўрачыстасць у небаўзяцця на свяцейшай панны Марыі. І некаторыя біблісты кажуць аб тым, што гэтага прывілею мог дасягнуць таксама і Маісей, бо, як кажа Святое Пісанне, няма месца, невядома, дзе ён быў пахаваны. І калі таксама падчас перамянення на горы Табар з Христом размаўлялі Ілля і Маісей. Згодна са словамі прарока Малахіі, ён кажа аб тым, што Ілля, ён прыйдзе перад тым, як мае вярнуцца Месія. Што Ілля, так як мы гэта прыгожа пачулі учора у тэксце святога Евангелія, што ён Ілля прыйдзе і выправіць усё. Так як ён імкнуўся выправіць сітуацыю, у якой ён жыў у сваім гістарычным кантэксце. Таксама Христос пашле яго дзеля таго, каб Ілля прыйшоў і выправіў гэту сітуацыю, якую будзе прабываць народ, каб Ілля падрыхтаваў нас да прыйсця Месіі. Ці я гатовы да сустрэчы з надыходзячым збаўцам? Калі ён прыйдзе да нас як дзіцятка, калі ён можа прыйсці да нас і заўтра, і сёння, і праз пэўны нейкі час, прыйдзе ў апошні дзень, каб судзіць жывых памерлых. З чым я стану перад ім? З якімі добрымі вучынкамі, з якім досведам майго жыцця я стану перад ім? Ці я падрыхтаваны? Ці сапраўды я стараюся, імкнуся? Мы чуем на працягу Еўхарыстыі, кожнай Еўхарыстыі, мы чакаем прыйсця збаўцы нашага Езуса Хрыста. Мы чакаем прыйсця таго, хто прыйдзе нас і ўратуе, і дасць нам новую зямлю і новае неба. Прарок Ілля ён прагне падрыхтаваць. Таксама гэта час рэкалекцыі, гэта час, у якім мы жывем, каб мы вучыліся цаніць дар свабоды. Каб мы не надарма імкнуліся да таго, каб гэты дзень, час, які нам дае Бог тут на зямлі, каб мы яго не змарнавалі, але наадворот выкарысталі як падрыхтоўку да прыйсця нашага збаўцы. Амен. Прысядзем яшчэ, калі ласка. Няхай паўстануць юнакі, якія сёння будуць устаноўлены міністрантамі. Шаперчук Рафаэль. Зубок Уладзіслаў. Шадой Максім. Лабецкі Мацвей. Іванец Андрэй. Юзафатаў Марк. Дарагі ойча, ад імя гэтых юнакоў прашу дапусціць іх да выконвання міністранцкай службы, а таксама удзяліць ім Божага благаслаўлення. Ці ўсведамляюць яны вялікую годнасць міністранта і яго абавязкі? Так, яны да гэтага падрыхтаваны. Дарагія яшчэ кандыдаты,
Ці гатовыя вы любіць Бога і для яго хвалы прыкладна выконваць свае абавязкі службы алтара? Ці абяцаеце, што сваёй паслугай будзеце Ці хочаце няспынна і быць прыкладам для іншых у служэнні Хрысту і яго святому касцёлу? Дзякуем Пану Богу. Дарагія кандыдаты, пасля адпаведнай падрыхтоўкі, прызнаючы вашыя шчырыя жаданні, дапускаю вас да выконвання службы міністранта ў літургічным сходзе. Ад гэтага моманту вы зможаце трымаць патэну, падаваць ахвярныя дары, будзеце аддаваць знакі званкамі, а таксама на знак хвалы Божай насіць кадзіла і святло. Для ўмацавання вашай волі выкажыце ў прысутнасці вернікаў свае абяцанні. Дякуючи Пану Єсусу за ласку міністранського покликання, обіцяю виконувати міністранську послугу по-божому, старанно і радосно. На хвалу Божую і дзеля добра. Святий Михайло, молися за нас. Амен. Станьце цяпер на калені, каб атрымаць Божае благаслаўленне. А мы паўстанем. Божа, ты стварыў чалавека, які цябе пазнаваў, любіў і верна табе служыў. Па тваёй волі Самуіл, вялікі прарок выбранага народа, падрыхтаваўся да будучай місіі, служачы табе з дзяцінства ў святыні. А твой адзінародны сын, наш Пан Езус Христус, як 12-гадовы юнак пілігрымаваў да Єрусалемскай святыні, каб разам са сваёй маці Марыяй і з апекуном святым Юзафам скласці знак сваёй сыноўскай любові. Паглядзі ласкава на гэтых выбраных табой юнакоў, якія жадаюць служыць як міністранты ў святынях твайго касцёла. Адары іх ласкава жывой верай і любоўю, каб іх паслуга табе падабалася і скіроўвала іншых да цябе. Успамагай іх, каб былі руплівымі ў служэнні пры алтары, каб былі добрымі сынамі, сумленнымі ў вучобе, каб давалі добры прыклад сваім жыццём, як верныя сведкі Хрыста, які з табою жыве і валадарыць на векі вечныя. Дарагія міністранты, цяпер будуць асвечаныя комжы, якія праз хвіліну вы апранеце ў імя нашага Пана Езуса Хрыста, якому будзеце служыць пры алтары як міністранты. Молімся. Пане Езу Хрысте, ты прыняў нашу чалавечую натуру. Просім тваю бясконцую міласэрнасць, каб ты пажадаў благаславіць гэтыя комжы, каб тыя, якія іх апрануць, апрануліся ў цябе і ўсім сваім жыццём былі вернымі сведкамі тваёй прысутнасці, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Кожны міністрант будзе падходзіць, атрымае комжу, пры гэтым будуць гаворыцца словы: прымі гэтую комжу, няхай яна нагадвае табе чысціню душы, у якой ты будзеш выконваць сваё служэнне. Прымі гэтую комжу, няхай нагадвае чысціню душы, з якой будзеш выконваць сваё служэнне. Чего? Наоборот, давай наоборот. Молодец. Давай руки сюда. Віншую. Прымі гэтую комжу, як няхай яна нагадвае табе чысціню душы, з якой будзеш выконваць сваё міністранскае служэнне. Прымі гэтую комжу, няхай яна нагадвае табе чысціню душы, з якой будзеш выконваць сваё міністранскае служэнне.
Прымі гэтую комжу, няхай яна нагадвае табе чысціню душы, з якой будзеш выконваць сваё міністранцкае служэнне. Прымі гэтую комжу, няхай яна нагадвае табе чысціню душы, з якой будзеш выконваць сваё міністранцкае служэнне. Прымі гэтую комжу, няхай яна нагадвае табе чысціню душы, з якой будзеш выконваць сваё міністранцкае служэнне. Яшчэ раз, няхай Бог благаслаўляе. Усяго добрага, няхай Бог благаслаўляе вірнасці і прыгажосці служэння, няхай Бог благаслаўляе. Нехай Бог благословить в этом служении. Нехай Бог благословить в этом служении. Нехай Бог благословить в этом служении. Міністранты атрымалі такія спецыяльныя дакументы на знак таго, што ўсюды могуць быць міністрантамі не толькі ў нашай парафіі. Падзякуем Пану Богу і радасна паапладзіруем, дзякуем Богу за новых міністрантаў. Найласкаўшы Божа, Ты праз Сына Свайго даверыў Касцёлу вялікую справу. Благаславі гэтых выбраных да святой службы, учыні, каб яны верна выконвалі свае абавязкі і стала ўзрасталі ў Тваёй ласцы і любові. Праз Хрыста, Пана нашага. Вызнаем нашую святую веру. Веру ў адзінага Бога, Айца Усімагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, усяго бачнага і нябачнага, адзінага Пана Езуса Хрыста, Сына Божага адзінароднага, Зайца народжанага, перад усімі векамі, Бога ад Бога, святло ад святла, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, народжанага, а не створанага, адзінасутнага Айцу, праз якога ўсё сталася. Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення зышоў з неба і ўцелавіўся ад Духа Святога з Дзевы Марыі і стаўся чалавекам, укрыжаваны таксама за нас пры Понскім Пілаце, быў замучаны і пахаваны, і на трэці дзень уваскрос паводле Пісання і ўзышоў на неба, сядзіць правару Чайца, і зноў прыйдзе ў хвале судзіць жывых і памерлых, і яго валадарству не будзе канца. Веру ў Духа Святога, Пана і Жыватворцу, які з Айца і Сына паходзіць, якому разам з Айцом і Сынам належыць пакланенне і хвала, які прамаўляў праз прарокаў. Веру ў адзіны святы каталіцкі апостальскі касцёл, вызнаю адзіны хрост для адпушчэння грахоў і чакаю васкрашэння памерлых і жыцця вечнага ў будучым свеце. Амінь. Да Бога, які праз Езуса Хрыста аказвае свету сваю міласэрнасць, узнясём нашыя супольныя просьбы. Молимся за святы Касцёл, каб ён абвяшчаў усяму свету вечную любоў Бога, аб'яўленую ў Хрысце. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молимся за наших біскупаў, каб Бог дапамагаў ім ва ўсіх клопатах. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молимся за тых, хто ў бліжэйшы час прыме сакрамент хросту, каб, стаўшы Божымі дзецьмі, яны годна праслаўлялі Бога. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молимся за нашыя сем'і, каб панаваў у іх Божы спакой і ўзрастала ўзаемная любоў. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молимся за жанчын, якія чакаюць з'яўлення на свет зачатага ў іх жыцця, каб яно было для іх крыніцаю сапраўднай радасці. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молимся за нас, сабраных на вячэры Пана, каб мы ўмелі дзякаваць Богу таксама за хвіліны выпрабаванняў і цярпенняў у нашым жыцці,
неабходных для нашага ачышчэння. Цябе просім, Выслухай нас, Пане. За новопрынятых міністрантаў з просьбай аб Божым благаслаўленні, аб ласцы вернасці, каб узрасталі у гадах, у Божай ласцы і ў верным служэнні Хрысту. Цябе просім Выслухай нас, Пане. аб Божым благаслаўленні для Зеленко Анатолія з нагоды дня нараджэння, з просьбай аб патрэбных Божых ласках, аб святле Духа Святога і апецы Маці Божай. Цябе просім Выслухай нас, Пане. і за ўсю нашу парафію, каб мы, слухаючы Божае Слова і прымаючы цела Хрыста, станавіліся бліжэй Бога і бліжэй адно аднаго. Цябе просім, Выслухай нас, Пане. усемагутны Божа, выслухай нашыя малітвы і ўчыні, каб усе людзі шчыра паверылі ў Цябе і верна выконвалі Тваю святую волю. Праз Хрыста, Пана нашага. Амен. Спев номер 130. Маліцеся, браты і сёстры, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог Айцец Усемагутны. Няхай вам Бог прыме ахвяру з рук Твоих на прославление и хвалу імя Своего, а так само на карысць нам і ўсяму Касцёлу Святому. Дазволь нам, Пане, з адданым сэрцам складаць Табе нашую ахвяру, у якой спаўняецца эўхарыстычная таямніца. І дай, каб яна здзейсніла ў нас плён Твайго збаўлення праз Хрыста, Пана нашага. Амен. Пан з вамі. І з Духом Твоим Угору сэрцы узносим их до Пана. падзякуем Пану Богу нашаму. Годна гэта і справядліва. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна,
каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане, святы Ойча, усемагутны вечны Божа, праз Хрыста Пана нашага. Ён пры першым сваім прыйсці, з пакораю прыняўшы цела, выканаў Твой спрадвечны наказ і нам адкрыў шлях да вечнага збаўлення. Ён ізноў прыйдзе ў ззянні сваёй славы, каб даць нам абяцаныя дары, якіх мы у чуванні з надзеяй чакаем. Таму з анёламі і арханёламі і з усімі святымі мы абвяшчаем Тваю хвалу, разам з імі усклікаючы. Святый, святый, Пан Бог усемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, Рассадна на вышинях, благословленный Той, кто приходит у имя Пана, Рассадна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, і справядліва хваліць Цябе ўсё Тваё стварэнне. Бо праз Сына Твайго, Пана нашага Езуса Хрыста, дзейснаю моцаю Духа Святога, Ты ўсё ажыўляеш і асвячаеш, і няспынна збіраеш народ свой, каб ад усходу сонца і да захаду складаў імені Твайму чыстую ахвяру. Таму у еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Хрыстус уваскрос і спаслаў на апосталаў Духа Святога, праз Хрыста пакорна молім Цябе, Пане. Асвяці моцаю Духа Твайго гэтыя дары, якія мы прынеслі Табе на ахвяру, каб сталіся яны целам і крывёю Сына Твайго, нашага Пана Езуса Хрыста, які нам наказаў здзяйсняць гэтую таямніцу. Бо ён у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, благаславіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх і падзяку Табе складаючы, благаславіў і падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвящаем смерть Твою, Пане Иису, признаем Твое воскресение и чекаем Твоего прийстя в хвале. Пане, успамінаючы збаўчую муку Твайго Сына, а таксама яго цудоўнае ўваскрасенне і ў небаўшэсце, і чакаючы яго другога прыйсця, з падзякаю складаем Табе гэтую жывую і святую ахвяру. Узглянь, просім, на дар Твайго касцёла і прымі яго як ахвяру, якой Ты пажадаў быць уміласціўлены. Дазволь, каб мы, узмоцненыя целам і крывёю Твайго Сына, напоўненыя Духам Яго Святым, сталі адным целам і адным Духам у Хрысце. Няхай Ён сам учыніць нас вечным дарам для Цябе, каб мы змаглі атрымаць спадчыну з выбраннікамі Тваімі, найперш Найсвяцейшай Паннай Багародзіцай Марыяй, святым Юзафам, яе абраннікам,
со святыми апостолами Твоими и славными мучениками, со святым пророком Иллею, святым Домиником Савио и усими святыми про заступництва яких мы сподзяемся на Твою нястомную допомогу. Просим Тебе, Пане, нехай гэта як вера нашага паяднання прынясе ўсяму свету супакой і збаўлення. Будь ласкавы умацаваць у веры і любові касцёл Твой, які пілігрымуе на зямлі, со слугой Твоим папам нашим Францишком, біскупам нашим Юзефом, з усімі біскупами, усім духовенством і усім народам Тобою откупленым. Будь милостивы да просьбаў гэтай сям'і, якая по Твоей волі стаіць перад Тобою. О добры Ойча, ласкава з'яднай з собою усіх рассеяных па свеце дзяцей Твоих, наших памерлых братоў і сясцёр і ўсіх, хто ў ласцы Твоёй адышоў з гэтага свету. Милостиво прыми владарства Твое, дзе і мы спадзяемся быць, каб разам з імі заўсёды радавацца Твоёй хвале. Праз Христа нашего Пана, праз якого адорваеш свет усялякімі добротамі. Праз Христа, з Христом і у Христе, Табе, Божа Ойча всемогутны, у єдності Духа Святого, уся пашана і хвала, праз усе вяки вечные. Бог так полюбил нас, что спаслал нам як Збавителя своего одинородного Сына. Тому осмеливаемся казать. Просим Тебе, Пане, збав нас ад усяго злога. Дай ласкава супакой у дні нашыя. Дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваны ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Христа. Пане Езу Христе, Ты сказаў апосталам Тваім: «Супакой пакідаю вам. Супакой мой даю вам. Просім, не зважай на грахі нашыя, але на веру касцёла Твайго. І будь ласкавы, згодна з Тваёй воляй, адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. Перадайце бліжняму знак супакою. Вось баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету. Благаслаўлёныя, пакліканыя на вячэру ягоную. Пане, я не варты, каб Ты ўвайшоў да мяне,
Скажите малодушным, будьте отважными, не бойтеся. Вось Бог наш прыйдзе избавить нас.
Молимся. Просім Цябе, літасцівы Божа, каб моцай гэтага нябеснага пасілку мы былі ачышчаныя ад заганаў і падрыхтаваныя да надыходзячых святаў праз Хрыста Пана нашага. Паслухайце яшчэ аб'явы, калі ласка. Яшчэ раз вельмі сардэчна віншую новапрынятых міністрантаў. Сардэчна дзякую вам за тое, што паслухалі сэрцы свае, за тыя добрыя натхненні, калісьці падышлі і сказалі ксяндзу Владзіміру, хачу быць міністрантам. Вы прайшлі свой адвент, свой час прыгатавання, ён для вас ужо скончыўся, але перад вамі чарговыя этапы, і гэтага вам жадаю, каб вы развіваліся ў гэтым служэнні, каб паглыблялі тую прыгажосць святой імшы, і каб гэтае служэнне вяло вас да Пана Бога. Каханыя бацькі, дзякую вам за сыноў вашых. Меў такую ласку калісьці, будучы ў семінарыум перад біскупам, дзякаваць бацькам за сыноў, которые сталі святарамі. Можа, гэта такі знак. Сёння рэкалекцыяніст нам казаў, што трэба мець наступных, которые дзякую вам за ваше хрысціянскае жыццё. І помніце, цяпер ёсць чарговы аргумент. Не каб шантажировать, але сказаць: глядзі, ты міністрант, усе глядзяць на цябе, як сябе паводзіш. Так мне рабіла моя мама, і то вельмі часта. І тады я чырванеў, ну і навяртаўся. Яшчэ раз вельмі сардэчна вам дзякую. Шчыра дзякуем за, таксама дзякую за прыгатаванне, дзякую ксяндзу Владзіміру і таксама Богдану, который лектару нашаму, который праз гэты час прыгатавання праводзіў гэтыя збюркі, рабіў таксама ўсё неабходнае, каб яны як мага больш пазналі і як мага больш навучыліся. Вельмі сардэчна дзякую, што ёсць у нас такі ланцужок, што таксама старэйшыя лектары умеюць дзяліцца ведамі сваімі, каб малодшых навучыць. Яшчэ раз вельмі сардэчна дзякую. Дзякую вам, дарагія браты і сёстры, за складзеныя ахвяраванні, за супольную малітву, за ўсялякую аказаную дапамогу, за вашыя служэнні ва ўсіх супольнасцях нашай парафіі. Дзякуем таксама за ахвяраванні, складаныя на будовы касцёла. Асабліва хачу падзякаваць усім, хто адгукнуўся і прычыніўся да удзелу ў адвентавай акцыі «Стань святым Мікалаем». Гэтую акцыю зарганізавала душпастырства моладзі Хрыста нашай парафіі. Усе тыя патрэбныя рэчы былі ўжо сабраныя, спакаваныя, і ў найбліжэйшы час яны даедуць да сваіх адресатаў, тых дзяцей з дому дзіцячых і тых іншых бедных, патрабуючых, каму і мы іх ахвяравалі. Няхай добры Бог узнагародзіць сваю ласку за дабрыню і адкрытасць вашых сэрцаў. Запрашаем сардэчна на рараты. Ранішняя святая імша у гонар Найсвяцейшай Панны Марыі. Мы служым рараты ад панядзелку да пятніцы кожны дзень у 6:45. Ідзем разам з Вінцэнтам дэ Полем, ён тут намаляваны, ён вучыць нас рабіць міласэрнасць. Вельмі сардэчна запрашаю, напэўна, скарыстаюць нашыя дзеткі, для іх спецыяльная праграма, але дарослыя таксама вельмі з гэтага карыстаюць. Ад 16 снежня распачынаем навенну да дзіцятка Езус. Малітвы на кожны дзень навенны мы адмаўляем пасля святой імшы. Гэта ўжо такое непасрэднае прыгатаванне, духоўнае да святаў Божага нараджэння. Запрашаем, заахвочваем у гэтым часе паклапаціцца пра сваіх блізкіх, знаёмых, хворых, хто не мае фізычнай магчымасці прыходзіць у касцёл, каб запрасіць іх да іх святара з сакраментамі, а праз гэта таксама учыніць міласэрнасць і прыгатаваць іх сэрцы на надыходзячыя святы. Наступная нядзеля, гэта нядзеля, калі мы хочам перажыць супольны аплатак, спатканне вігілійнае з тымі супольнасцямі, якіх вельмі шмат існуе ў нашай парафіі. Таму я заўсёды вельмі сардэчна запрашаем у касцёле Маці Божай, чы пры касцёле Маці Божай Буслаўскай адбудуцца гэтыя спатканні. Парадак ён вывешаны на дошцы аб'яваў, будзе таксама ў інтэрнэце. У чацвер запрашаем моладзь Хрыста, і потым вечарам ДМХ, хор Аніма Уна і валанцёры Янбай. У пятніцу о 20-й братства Святога Міхала, у суботу о 15-й еўхарыстычны рух моладзі, і ў наступную нядзелю о 11-й гадзіне вучні і настаўнікі польскай школы і хор Барка, о 13-й гадзіне хор Божыя ягняткі, Божыя кароўкі, ваўчаняты і міністранты да 12 гадоў,
А 15 гадзіне супольнасці маці ў малітве жывы ружанец, хорефата, апостальства дапамогі душам чысцовым, жаночы клуб, малітва за мужа і сям'ю, і о 17 гадзіне скаўты і скаўткі, шэфы, і літургічная служба алтара ад 13 гадоў узвыш і хор агапе. Вельмі сардэчна запрашаем, і таксама, калі можа хто мае чым падзяліцца, які-небудзь мандарынку чи нешта салодкае можна з сабой прынесці, усім усяго хопіць. Аддаю слова прадстаўніку нашай парафіі і ксяндза айца Павла таксама запрашаю бліжэй. Божаний отець Павел, щиро дякуємо до нашій парафіяльній супольності за той благословенний час нових реколекцій, які ви були знання, за ваше слово, за досвід віри, життя, за те, що такий простий спосіб донесли до нас основні наші моменти віри і наше релігійне життя, яким воно потрібно бути. Швидко летить час, шкода, що ці дні вже скінчилися сьогодні. Ну, але будемо дякувати доброму Богу за те, що ми були в нашому житті. Дякуючи вам. Ну і в знак вдячності прийміть наш невеликий простор. Дякую великий księdzom Христосовцам за запрошение. Христосовцы, марьяне, потому так все, так скажем, так само библейно, по-евангельски, все довольно так близко. Тому дякую великий за эту магчимость, за приклад и вашей веры, за вашу молитву, за так само вашу допомогу. Нехай Боже благословлення сподорожнішає нам усім, у этой допомозі, подрихтовки, да, надоходящих святу, да, чекаємо до прийся наших розбавців. Тому тепер помолимося у інтенціях Святого Отца, когда принимать ласку отпуску. Отче наш, Который есть у небе, святися имя Твое, приди володарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим. И не уведь нас у спокусу, але збав нас от злого. вітай Марія, Полная ласки Пан с Тобою, благословленная Ты меж женщинами, и благословленный плод улонья Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молися за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Пан з вами. И с Духом Твоим. Нехай вас благословит Бог Всемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Аминь. Идите в супокое Христа. Святий Архангел Михайло, Бережи нас у змаганні, будь нам обороною, супроть спокусов і пасток злого духа, покорно просим, нехай його знищить Пан Бог, а Ти, князю войска небесного, могутностью Божией, скинь у пекла шатана і інших злих духов, які на згубу душ снують по світі. Найсвятейшее серце Єзуса, змилуйся над нами. Беззаганное серце Марии, будь с нашим порятунком. Святый Архангеле Михале, молися за нас. Аплатки і сенца на вігілійний стол можна набыть у захристи. Вельми сердечно запрошаємо. О, Єсу,